у всех наших гостей-переводчиков, посетителей блога обязательно спрашивают, по каким критериям вообще выбираются книги для перевода. А вот у вас, Селена, просит узнать, какие герои, по-вашему, нравятся современным детям? Ведь сейчас книги пишут не только о девочках и мальчиках, или о кошечках-собачках, но и об улитках, компьютерных вирусах, инопланетянах и даже, извините, о какашках. И говорят, что приключения какашки пользуются у детей огромным успехом. Вот, на ваш взгляд, какие герои, кроме какашек, нужны и интересны? Детям потребны абсолютно все герои. Головное, каб яны знаходили водгук у дитячей души, у дитячей свядомости. Насамрэч, книги, якія прысвечаны там кошачкам, сабачкам, мышкам, пацучкам, камп'ютарным вірусам, уліткам, яны, гэта кніжкі пра дзяцей. Гэта проста дзіцячыя рысы характару перанесены на такіх нестандартных персанажаў. Ну, проста пісьменнік вырашыў, што так яму прасцей прабіцца да чытацкай публікі. Але насамрэч усе падзеі, якія адбываюцца з гэтымі персанажамі, дзеці могуць пераносіць на сябе. Так? І яны ізноў жа пазнаюць свет, знаёмячыся з гэтымі персанажамі. Таму я лічу, непатрэбных персанажаў не бывае. Бываюць проста неправільна ўвасобленыя персанажы. То есть вы готовы перевадзіць кніжкі і пра улітак, і пра вірусы, ну і так далее па спіску Селены? Калі яны напісаны добрай мовай, выдатнай мовай, калі яны цікавыя дзецям, так, безумоўна.